Я думаю, можемо починати. Всіх вітаю. Сьогодні нас зібрало, я сподіваюся, я впевнений, це вельми приємна подія. Це перевидання електронної версії, ну, я тут укручу таке модне слово, культового словника із білоруської мови Івана Насовича. Ну, треба сказати, що це не просто електронне видання, як звичайно роблять, що просто повторяють репліку з паперового словника. І це видання утримує шмат таких сюрпризів і секретів, про які ви сьогодні довідаєтеся за презентацію. І розпочати нашу зустрічу я хочу давши слово керівнику проєкту Олесю Буличу. Господарство. Покажу твар. История этого проекта почалась амаль 20 годов тому. Амаль 20 годов тому, як ви ведаеце, словник Насовича пасля того, як ён выдаваўся ў 19 стагоддзі, ён перавыдаваўся апошні раз у 80-х годах у Беларусі і ў Нямецчыне. Але гэта былі факсімільныя выданні, то бок дакладная копія, фотакопія тых сторонак з усімі хібамі гэтага методу. І ў 2002 годзе Зміцер Саўка пачаў рабіць перавыданне, ужо нармальнае тэкставае. Ён з дапамогай валанцёраў зрабіў чарновую вышытку гэтага словніка, перавёў яго ў тэкставы выгляд. Але, на жаль, з розных прычын тады гэта так і спынілася, ні да чаго не дайшло да выдання. І пасля ягонай заўчаснай смерці у 2016 годзе мы разбіралі архівы і знайшлі гэты словнік недароблены. І шкада было, конечно, выкинуть уже зробленную такую працу, и вырашили ее доробить. Распочали проект с допомогой волонтеров и шматликих фундаторов. Зробили вычетку, уже канчатковую выправили все помылки и зробили осучаснення назваў артыкулаў. Тое, што Зміцер Саўка планаваў зрабіць, каб звычайны карыстальнік сённяшні мог карыстацца гэтым словнікам.
таксама у слоўніку дадаліся не толькі асучасненыя назвы артыкулаў, а і ключавыя словы, як Владзь прапанаваў, каб была магчымасць пошуку і шмат якія рэчы, якія таксама раскажам. І нарэшце сёння гэты праект гатовы, вось ужо ёсць невялікі наклад дыскаў і чымсьці можна карыстацца. Мы распавядземся. Не ўсё адразу. Так. Таму, відаць, мы пачнем далей пра слоўнік размаўляць. Ну, Там так. ўжо вернемся да... Ну, трэба сказаць, але трошки сціпла, слоўнік яшчэ гэта рабіўся ў спецыяльнай праграме, бо там ўсё па апошніх тэхналогіях рабілася. Таму, ну, ведаеце, такі слоўнік 35 000 зрабілі фактычна за 2 гады. Ну, гэта такое добрае дасягненне. І калі я спачатку шчыра прызнаюся, не вельмі хацеў дзейнічаць, бо як уяўляў сабе гэта 35 000, ну, любы мовазнаўца ведае, што такое такі слоўнік, так, нават перарабіць. Але неяк вот Алесь мяне ціха-ціха ўцягнуў, я здаўся, але адзінае прапанаваў ўсё-такі вот так яшчэ больш сучасным зрабіць. Ну і потым пабачым, ці атрымалася гэта. І адразу ж мы падумалі пра выданне. Ну, як бы папяровым выданнем мы не пацягнулі б, зразумела, а электроннае так. Таксама падумалі пра выдавецтва, і першы, хто нам прыйшоў у галаву, гэта гаспадар Зміцер Санько і выдавецтва «Тэхналогія». Таму я яму пазваніў, і ён на дзіва адразу сказаў, падтрымаў нас, а адзін раз сказаў: хлопцы, зрабіце так, каб гэтым слоўнікам маглі людзі карыстацца. І вот гэта было нашым дэвізам праз усю нашу працу. Я хочу даць слова гаспадару Змітру Саньку. Дякую. Шановні колеги, дорогі сябри, калісьці у 83-м годзе, калі я набыў рэпрынтнае выданне слоўніка Насовіча, ён мяне вельмі ўразіў, гэты слоўнік. Нягледзячы на тое, што, ну, вы ж ведаеце, фармат быў паменшаны, і друк быў на ротапрынце, і чыталася месцамі не дуже добра. Але гэты слоўнік мяне захапіў. Я, прызнаюся, карыстаўся часцей ім не як даведнікам, а як кніга для чытання. Просто любіў вольную часіну разгарнуць на якім-небудзь месцы, адкрываць для сябе новыя, невядомыя для мяне словы, глядзець прыклады, якія аўтар прыводзіць з жывой гаворкі, з фальклору. Слоўнік дуже багаты. Натуральна, што тады і думкі не было пра тое, што гэты фаліянт некалі можа змясціцца на носьбіце практычна бязважкам, які можна ўзяць проста ў далонь. І тым больш зрабіць так, каб ён быў дасяжны без ніякіх перашкодаў для карыстальнікаў ва ўсім свеце. Сёння мы маем такую магчымасць. Дзякуючы нашым калегам, якія самаахвярна працавалі 2 гады, Алесь Булойчык, Владимир Кошченко і Вячеслав Мартысюк. Натуральна, што гэта выданне не магло абысціся і без падтрымкі людзей, якія разумелі важнасць гэтай справы. У прадмове выкладальнікаў пералічаныя гэтыя імёны. Мне прыемна, што нашы калегі звярнуліся да нас
прапановвае выдаць. Для нас это вялікі гонар, шчыра вам скажу. Некалі гадоў 20 таму, калі мы з Дмітром Саўкам займаліся праблемамі правапісу, ён падзяліўся са мной сваімі планамі наконт слоўніка Насовіча. Ну, гэта мяне вельмі усцешыла. Ну, і ён і распачаў працу, і сканаванне зрабіў з арыгінала. Ну, пачатковая праца была зроблена. І вельмі усцешна, што у гэтай справы знайшліся людзі, якія працягнулі яе і давялі да лагічнага завяршэння. Згадваючы імя Змітра Саўкі, я хацеў бы сёння прэзентаваць вам выданне для нашай культурнай прасторы піянерскай. Гэта ягоны даведнік «Іншамоўныя найменні ў беларускім тэксце». Вось літаральна пару дзён таму мы атрымалі фінальны пасобнік. Вось эта кніга. Тут змест этой кнігі інструкцыі па транслітарацыі іншамоўных найменняў, гэта значыць імёнаў, прозвішчаў, тапонімаў на нашу мову з 30 замежных моў. Цікава тое, што гэта можа рабіць нават чалавек, які не ведае замежных моў, проста карыстаючыся тымі табліцамі, якія тут змешчаны. Наколькі важны гэты даведнік? Ну, я гэта ведаю, бо наше выдавецтва займалася і займаецца перакладнымі выданнямі, і раз-пораз сутыкаецца з праблемаю, як напісаць на нашай мове тое ці іншае імя, прозвішча. Зразумела, што в такім разе часцей кансультаваліся з спецыялістамі, знаўцамі моваў, але гэта вымагала часу, ну і стварала нязручнасць. Гэты даведнік, паверце мне, я ім ужо карыстаўся, дуже зручны. Так што я вас віншую з гэтым набыткам. І што датычыць слоўніка Насовіча, то гэта, вядома, вялікая падзея ў нашым культурным жыцці, можна сказаць, ну, з увагі на значнасць гэтага слоўніка ўвогуле для нашай культуры, ну, цяжка пераацаніць значэнне гэтага выдання. Я хочу запэўніць нашых сяброў, калегаў, што і надалей мы будзем падтрымліваць такія ініцыятывы. Вы можете на нас разлічваць і на тэхналогію, і асабіста на мяне. Дзякуй за увагу. Перад тым, як выпускаць гэта выданне ў свет, нам натуральна было цікава меркаванне нашых калег, і некаторыя выступілі ў ролі тэсціроўшчыкаў фактычна. І вот адным з іх быў гаспадар Сергей Запруцкі. І нават нам цікава пачуць яго меркаванне, якого мы яшчэ не чулі. Дзякуй, гаспадар Сергей. Уважаемые коллеги, Володя, видать, меня с кем-то сблытал, потому что я некие минимальные меркования выказал там з нагоды попередней версии, але по правде я не думаю, что я сказал там нечто важное. Я хотел бы застаться у своей ипостаси. Моя ипостась историка мовознавства, историка мовы. И, значит, я просто думаю, что, правда, іншыя люди скажут, и досягнения вот этого характера, несомненно, для нас всех відавочныя. И я хочу всех нас павіншаваць, ну, в першую чергу тых, хто меў непасрэднае дачыненне, але і всіх прысутных, всіх датычных з такой вельмі важнай падзеі. Ну і з прычыны того, што у мяне ёсць на галаве сівыя валасы, і ўзрост мой дазваляе мне часткова упасці, калі не ў дзяцінства, то можа быць хаця б у юнацтва.
и удариться в некие минимальные успомины. Значит, успомин перший, калі гаворка ідзе пра слоўнік Насовіча. Мне неяк так пашанцавала, што я са слоўнікам Насовіча працаваў ужо быўшы студэнтам першага курса філалагічнага факультэта. Я думаю, гэта сапраўднае шанцаванне, таму што гэта быў 78 год, слоўнік быў толькі ў бібліятэцы, у нацыянальнай тагачаснай ленінскай. І вось так атрымалася, што Мікалай Андрэевич Паўленка, які ў нас выкладаў уводзіную мовазнаўства, ён вёў у нас гурток. У гэты гурток хадзілі Вінцук Вячорка, я і Юра Загмантович. І вось я выбраў сабе па рэкамендацыі Мікалая Андрэевича Паўленкі словаўтваральную варыянтнасць у беларускай мове. І фактычна я якраз на матэрыяле слоўніка, відаць, напісаў курсавую, ці яшчэ на першым курсе, можа быць, не было курсавых, я там не памятаю тады, але ў любым выпадку гэта было вось такое студэнцкае дакрананне да такой вялікаснай працы, якую зрабіў Насовіч, і несумненна, далей там лёс складваўся па-рознаму, але гэта былі шчаслівыя моманты. Я думаю, што вось гэты першы курс, калі я яшчэ не ведаў нічога асаблівага там іншага, але ўжо меў магчымасць скарыстацца непасрэдна слоўнікам Насовіча. 70-го года выдання, бо тады яшчэ выдання 80-х гадоў не існавала. Другое, што я сабе дазволю, часткова жартоўнае, але характэрнае і паказальнае, калі існавала правапісная камісія таварыства беларускай мовы, і калі мы ўсе начамі не спалі і думалі, як жа правільна будзе па-беларуску філосаф або філёзаф, Геннадзь Апанасович Цыхун взял бы и сказал, что наш даль – это Насович. Треба поглядеть у Насовича. Вот когда у Насовича будет написано «философ», значит правильно по-белорусски будет «философ». Когда у Насовича будет «философ», значит правильно по-белорусски будет «философ». Мы отгорнули Насовича и убачили правильную форму, и она была «хвилозоп». Значит, речь у тым, што з гэтага выказвання «хвилозоп» мы бачым, што слово «хвилозоп» дайшло до народу, несумненна. Бо «хвилозоп», ясна, это народная форма. Як форма, напрыклад, «бакаляр», якая там ёсць. І, правда, Насовіч аказаўся не вельмі добрым кансультантам з пункту гледжання правапісу беларускай мовы, бо у яго з аднаго боку «хвилозоп», «л» цвёрды, а с другого боку бакаляр и телеолог. Телеолог – это теолог. Значит, у любым выпадку Геннадзь Апанасович, он ужил, это наш даль, это такая культовая, знаковая праца. И это сапраўды так, прямо сказать, Насович – это наше все. И в этом плане, несомненно, мне вельмі прыемна, што такая праца зроблена, яна будзе спрыяць далейшым даследаванням. Яшчэ адзін такі кароткі момант, это успаміны Насовіча, якія вельмі доўгі час былі не апублікаваны, яны не апублікаваны сёння у поўным выглядзе. Мне так атрымалася, што мне пашанцавала спрычыніцца да ініцыятывы публікацыі ў часопісе Ньюман у скарочаным выглядзе. Дачка Мікалая Романовича Судніка, Тамара Суднік, з вялікім стараннем, любасцю падрыхтавала тэкст, і вось такі тэкст быў надрукаваны. Дарэчы, калі гаворка ідзе пра Насовіча знаўцаў, і вось тут называлася прозвішча Мартысюка, наколькі я ведаю, ён вельмі багата... Готовы? Вот бачите, я вас ніколі толькі ведаю публічна, па публікацыях. Ён вельмі, много зрабіў, по-моему, по адшуканню архіўных прац Насовіча, і можна спадзявацца, што калі б гэта было пазней зроблена, то гэта будзе вельмі цудоўны плён у Насовіча знаўства. А ўвогуле я хочу вот што сказаць, што, відаць, ужо можа завяршаючы, мне вельмі прыемна, што такая праца зроблена, і я вельмі спадзяюся, што яна дасць просто велізарны шок-імпульс Насовіча знаўству такому навуковаму, бо мне неяк давялося
пару гадоў назад параўноўваць слоўнік Насовіча са слоўнікам Вука Караджыча, сербскім слоўнікам. Я рабіў з гэтай нагоды даклад на з'ездзе славістаў. І што мяне, што звярнула ўвагу, што Караджыч, даследаваны намного больш шырока, чым Насовіч. Может быть, это непозбежно, несомненно, потому что Караджыч, заснавальник литературной мовы, он фактично створил литературную мову. Насовіч в этом плане таких памкненняў не рабіў. І ўвогуле з Насовічам такая парадоксальная ситуация. Калі б ён сёння ўбачыў, што мы тут сабраліся і гаворым пра яго слоўнік, як слоўнік беларускай мовы, ён бы вельмі моцна быў бы здзіўлены. Таму што ён, все ж таки ён так ставіўся, памяркоўна да існавання беларускай мовы, яна для яго была, верагодна, ў нейкай ступені часткай рускай мовы, але нам не трэба гэтага баяцца, таму што многія вельмі мовазнаўцы, пачынальнікі, яны пачыналі з такой непатрыятычнай справы, не маючы бог ведама якіх патрыятычных сантыментаў. Правда, Насовіч, несумненна, меў такія сантыменты, але ён, напрыклад, не думаў тварыць літаратурную мову, не думаў апрацоўваць правапіс, што ўжо рабілі некаторыя да яго, ўжо думалі, напрыклад, Чачот. Але тым не менш, вось тое, што ён зрабіў на працягу 19 стагоддзя, это настолькі беспрэцэдэнтна для нас, і нават не толькі для 19 стагоддзя. Мы ведаем, што і тут ёсць прысутныя людзі, якія займаліся лексікаграфіяй 20 стагоддзя, я маю на ўвазе Ірыну Караткевіч, якая пісала, напрыклад, пра слоўнікі Гарэцкага, і з маёй кафедры некаторыя калегі пісалі пра лексікаграфію 20-х гадоў, то так атрымліваецца, што слоўнік Насовіча вельмі такой добрай часткай неяк увайшоў у лексікаграфію 20-х гадоў. І на гэты конт ёсць публікацыі, але, можа быць, іх яшчэ можа быць і мала. І хацелася, каб іх было больш. І завяршу я, можа быць, ужо зусім тым. Толькі адзін у нас ёсць зборнік, прысвечаны непасрэдна Насовічу. Гэта 2008 год, кафедра гісторыі, тагачасная кафедра гісторыі беларускай мовы Беларускага дзяржаўнага універсітэта зрабіла такую працу «Спадчына Насовіча і беларускае мовазнаўства». Тут ёсць, натуральна, яна ёсць у спісе бібліяграфіі пры слоўніку. Конечно, я просто мару, каб праз 5 ці 10 гадоў, можа, была такая тоўстая кніжка, якую напішуць розныя мовазнаўцы пра слоўнік Насовіча, таму што ён несумненна гэтага варты. І я не ведаю, конечно, зараз вельмі неспрыяльныя часы, але я хацеў бы думаць, што некалі ў інстытуце мовазнаўства будзе аддзел Івана Насовіча, у Беларускім дзяржаўным універсітэце будзе кафедра Івана Насовіча. І я думаю, што тое, што зрабілі калегі, якія працавалі з гэтым праектам, это цудоўнае дасягненне, якое злучае в сабе і такі грамадскі чын, таму што, пра што гаварыў Зміцер, што абавязкова, каб слоўнікам маглі карыстацца не толькі вучоныя людзі, а ўсе і нармальныя таксама. І ў гэтым плане, несумненна, гэты слоўнік несумненна выканае гэтыя задачы, ён будзе стымуляваць насовічазнаўства, і такое, і навуковае, і папулярнае, і так далей, і так далей. І я яшчэ раз віншую ўсіх нас з такім цудоўным дасягненнем. Дякую. Гаспадар Сергей вельмі добра узгадаў Вячеслава Мартыщука. Хочу сказаць, што калі мы з Алесем абмяркоўвалі, як ажыццявіць гэты праект і хто мусіць быць у камандзе, відаць, у мяне сумненняў не было. Што першы, хто там мусіў быць, нават не я, а Вячеслав Мартыщук. На маё меркаванне, ці адзін з найлепшых спецыялістаў па беларускай мове таго часу. І тады Вячеслав яшчэ не працаваў на інстытуце мовазнаўства, быў вольным даследчыкам.
Вось я за ім сачыў некалькі гадоў уважліва, таму ведаў дакладна, што яго трэба браць. І мы яго запрасілі ў гэты праект, трэба сказаць, што большую частку працы было зроблена менавіта ім. І я хачу даць яму слово. Владимир трошки перебольшил мою роль в этом проекте. Я хочу сказать, еще раз подкрепить, Сергей Николаевич это означил, что наше это электронное перевыдание, оно имеет чисто практичный характер. В свой час словник Насовича был настольной книгой шмат прагоз белорусских литераторов. Можно вспомнить Максима Богдановича. Про это не раз писали в литературе, что побач с сборниками Павла Шейна, Евдокима Романова, Максим Богданович пильно читал и словник Насовича. И черпал з яго, и он был, я думаю, для яго и крыніцай поэтычнага натхнення. Так само можно вспомнить Владимира Дубовку, які так само до конца жыцця звяртаўся да гэтай крыніцы. Ёсць лісты, ягоныя лісты, апублікаваныя да Івана Саламевіча, там, дзе ён табы час пасылаецца на словнік Насовіча, апелюе да яго. Я хотел бы, я спадзяюся прынамсі на гэта, што і цяпер наши літаратары будуць яго карыстаць. Не толькі навукоўцы, вучоныя, але і літаратары, і таксама будуць шукаць там натхнення, будуць, я спадзяюся на гэта, будуць ім карыстацца і перакладчыкі. Бо ў ім, у словніку Насовіча, ёсць такое, чаго няма нідзе. Або прадстаўлена не так шырока, як у гэтай лексікаграфічнай крыніцы. Там вельмі шмат прыкладаў лічнікаў, перайманняў, ёсць абсцэнізмы, табуізмы, эфемізмы, і гэта скарб для перакладчыка. Ось, і тут ужо ўспаміналі бібліяграфію, якую я ўклаў адмыслова для гэтага электроннага перавыдання. На жаль, скарыстаць з множных захаваных архіўных матэрыялаў Івана Насовіча нам не ўдалося, прынамсі пакуль што. А захавалася гэтых матэрыялаў вельмі шмат. Захоўваюцца яны, на жаль, за межамі Беларусі. Гэта галоўная прычына, чаму нам не ўдалося іх выкарыстаць. Але я спадзяюся, што некалі ўсё гэта будзе апублікавана, бо Іван Насовіч быў аўтарам яшчэ колькіх слоўнікаў, у тым ліку вялікага, фактычна першага гістарычнага слоўніка беларускай мовы. Таксама ён быў, перад тым, як быў надрукаваны слоўнік беларускай мовы 1870 году, была яшчэ, я б назваў яе кароткай рэдакцыяй, сабранне беларускіх слоў по алфавіту. Это был складник ягонай працы «Опыт филологического наблюдения о белорусском наречии». В свой час ён даслаў в Академію навук эту працу, але, на жаль, тады гэта не было надрукавана, і пазней таксама не дайшлі рукі. І нагул, я ж кажу, што гэтых рукапісных прац Насовіча захавалася вельмі шмат. Захавалася таксама вельмі шмат лістоў ягоных да расійскіх акадэмікаў, і гэта таксама варта было б апублікаваць, бо гэта б узнавіла гісторыю тэкста слоўніка. Бо, на маю думку, вакол слоўніка Насовіча існуе шэраг міфаў, прыкладам, што да ўмяшання рэдактараў акадэмікаў у тэкст слоўніка. Калі параўнаць, прыкладам, мне была мажлівасць прачытаць сабранне беларускіх слоў па алфавіту і прыраўнаць яго да слоўніка 1870 году, то я не заўважыў вялікай розніцы, толькі што ён павялічыўся ў разы, гэты слоўнік. А каб там былі нейкія прынцыповыя адрозненні, ён быў шырэйшы, ён яго дапоўніў пазней, але
выказаць такую думку, што рэдактары яго там неяк змянілі так да непазнавальнасці, ну тут не прыходзіцца. Адзінае, што гэта не раз таксама пра гэта пісалі ў літаратуры, Іван Насовіч планаваў арыгінальная аўтарская назва слоўніка, слоўнік крывіцкай мовы. І існавала арыгінальная аўтарская прадмова, яна захавалася да гэтага слоўніка, якую рэдактары выкінулі, замяніўшы кароткаю сваёй. І вось гэтую прадмову таксама варта было б надрукаваць з адпаведнымі каментарамі, можа нават з вытрымкамі з лістоў, якія вось перадаюць усю тую атмасферу і узнаўляюць гісторыю рыхтавання і выдання слоўніка беларускай мовы Івана Насовіча. І яшчэ я хацеў бы нагадаць, што апрача таго, што это таксама не часто успамінаецца, прыкладам пішуць, што Іван Насовіч быў лексікографам, этнографам, фалькларыстам, гісторыкам. Ён яшчэ быў і паэтам, быў гісторыкам літаратуры у ягонай гэтай першай працы «Опыт исследования, филологического исследования наблюдения в белорусском наречии». Ёсць вельмі цікавы раздзел, які прысвечаны якраз спробам пісання па-беларуску. Ён у асноўным там разглядае аўтараў знаёмай яму магілёўшчыны і падае узоры літаратурных твораў. Это таксама не апублікавана, і, па-мойму, вельмі каштоўны матэрыял. Я спадзяюся, што некалі ўсё ж гэта ўбачыць свет. На агул, што яшчэ тут можна сказаць, варта было б падрыхтаваць поўны збор твораў Івана Насовіча ў колькіх тамах. Вот я пішу у прадмове пра гэта і падаю прыкладны план гэтага збору твораў. Можна трошки больш пра бібліяграфію сказаць? Пра бібліяграфію, ну тут відаць, на экране відаць, як я яе падзяліў, на якія раздзелы і падраздзелы. Значыцца, я ўзяў за аснову гэтай бібліяграфію Ларысы Кізімін, якая была змешчана, Сергей Миколаевич паказваў зборнічак, яна там была змешчана ў гэтым зборнічку. Але я яе значна пашырыў і крышачку удакладніў у асобных выпадках. Сёе-тое удакладніў, паправіў. А значна пашырыў я якраз раздзел другі рукапісныя працы Івана Насовіча, увёўшы падраздзел яшчэ сюды. Ось тут можна і забяспечыў, значыцца, кожную пазіцыю дакладным архіўным адрасам. Хваліцца не буду, але скажу, што гэта, відаць, на сённяшні дзень найпаўнейшая. Прынамсі, што да рукапіснай спадчыны, найпаўнейшая бібліяграфія. На колькі пазіцый было павелічана? Ой, я не помню, у мяне вельмі благая памяць на лічбы. 150 недзе пазіцый. Трэба разумець, што это вялікая праца была зроблена. У уступным слове ад укладальніка я таксама зрабіў такі экскурс у гісторыю, апісваў спробы складання бібліяграфіі ў 19 і 20 стагоддзі прац Насовіча. І карыстаў тут сама розных крыніц друкаваных, у тым ліку і з архіўных вопісаў актыўна імі карыстаўся. Можа, яшчэ якія пытанні будуць? Шановныя аўдыторыі. Нема пытань. Дзякуй, Вячеслав. Я думаю, теперь мы покажем то, что себе является слоўнік электронны. Скажу яшчэ, што калі пачыналі працу, асноўнае, чаго я ў прыватнасці хацеў, это каб сам слоўнік Насовіча не быў зменены ані. Што гэта значыць? Мы маем вопыт ужо перавыдання слоўнікаў ранейшых. На жаль, атрымліваецца, што альбо тэкст моцна перапрацаваны, альбо
складальнікі мусяць нейкія змены рознага характару, і гэта ўжо цяжка назваць слоўнікам аўтара, так, якога яны перавыдаюць. Таму вот мы можам ганарыцца, што ў гэтым слоўніку Насовіч ніяк не закрануты. Адзінае, што выпраўлены памылкі тэхнічнага характару і відавочныя памылкі друку. Таксама ён зведзены з дадаткам у адно цэлае. Там атрымалася, што літаральна 4 словы былі і ў асноўнай частцы, і ў дадатку. Ну, у дадатку добра, што там былі проста дадатковыя значэнні, таму канфлікту як бы не ўзнікла. Такім чынам мы здолелі захаваць уласна слоўнік Насовіча. Што мы зрабілі? Гэта мы фактычна зрабілі такую надбудову, інструмент і для даследчыка, і для звычайнага карыстальніка. Ён як бы мусіў стаць зручным слоўніку карыстання, гаспадарства, як правильно значыць, для розных груп чытачоў. Ну, першая праблема, якая перад намі паўстала, ўжо не раз згадвалася, гэта асучасніванне. Зміцер Саўка пачаў гэтую працу, але праца была непростая, таму што у Насовіча мы, по-моему, нават знайшлі адзін выпадак, дзе было 5 варыянтаў падачы слова. 4 гэта ўжо даволі часта, 3 і 2 гэта звычайна. І словы відавочна мелі рознае дыялектнае паходжанне. Ад відавочна магілёўска-віцебскай тэрыторыі да, хутчэй за ўсё, заходнепалескай. І выглядаючы на тое, што калі ўкладалі, то укладальнікі слоўніка менавіта яшчэ дадалі заходнепалескіх слоў паболей. Так? Это было ў дадатку, яны менавіта былі. А паколькі яны трапілі ў асноўны рэестр, то ў нас узнікла праблема, што з імі рабіць. Бо яны рэзка ўжо так як бы па форме адрозніваліся. Ну, але паступова мы выпрацавалі сістэму канвертацыі. Яна, вы зможаце паглядзець. Я адразу скажу, што сённяшняга дня гэты слоўнік абсалютна бясплатна для ўсіх даступны ў інтэрнэт. І Алесь пазней тады выведзе адрес, вот можна сфотаграфаваць адрес, вот верхні. Так, стоп. Верхні для людзей, а другі для распрацоўшчыкаў. Две версіі. У нас атрымліваецца, што верхні это просто для карыстальнікаў. Спадарыня Вераніка вельмі прасіла гэты слоўнік. Я думаю, вам, спадарыня Вераніка, другая спасылка падыдзе для зводнага слоўніка дыялектнага. Вось. І там у прадмове ад укладальнікаў мы распісалі прынцыпе асучаснівання. Ну, асноўнае, таму што, можа, нейкія дробныя выпадкі мы не указалі, бо там шмат всякіх пытанняў было. Але Зміцер Саўка планаваў, у прынцыпе, наколькі я разумеў, ўсё-такі папяровую версію. Ён хацеў зрабіць, каб гэта было просто па-сучаснаму, як бы сучасным правапісам, каб лёгка было загаловачнае слово шукаць. Ну, але я вот просто падумаў, што калі так даваць, гэта ўсё роўна будзе недастаткова. Таму што будуць словы, якія проста чалавек нават не ведае, што ёсць такое слово. Так? Напрыклад, ну добра, там які-небудзь агруст, яшчэ можна там агрэст пачаць, так? А што-небудзь увогуле, которое вот як хвілазоп, там, это можна здагадацца, а проста чытацель не здагадаецца. Так? Таму я якраз у гэтыя цяжкія дні раздумваў, куды нам далей рухацца, і якраз мы глядзелі ў бок семантыкі, стварэння семантычнай базы беларускай мовы. І мне падумалася, а чаму просто хаця б часткова гэтую мару не рэалізаваць на слоўніку Насовіч? Натуральна, мы не мелі яшчэ тых магчымасцей, каб рэалізаваць так, як это мусіла быць на 100%. Але падысці да гэтага маглі. Што гэта значыць? Мы тады такое увялі паняцце ключавыя словы, умоўнае, скажем так, паняцце, што яно ўключае ў сябе. Гэта і сінонімы, гэта фанетычныя, акцэнтуацыйныя варыянты,
Гэта таксама мы бралі як бы за аснову значэння і стараліся яго перадаць адным словам. Не заўсёды гэта атрымлівалася, таму часам маглі і нейкім нават і выразам перадаць. Ну тут добра што кожнае слово з выраза шукаецца, таму неяк яго знайсці можна. Таму што былі рэаліі, якія адным словам ніяк не перадаць значэнне. Так. Але ў выніку, як бы вы слова не набралі, вот вам падаецца, што вот яго правільна так пісаць, і гэтак вы яго, я думаю, 95% знойдзеце. Мы стараліся ўсе правапісныя, ўсе магчымыя варыянты падаць у якасці ключавых слоў. Таму ці вы набіраеце слова Насовіч, як Насовіч пісаў, ці сучаснае, ці там з мяккім знакам, без мяккага, яшчэ неяк вы яго знойдзеце. У гэтым зручнасць для простага карыстальніка, да, я думаю, не толькі. І давай сюди продемонструємо, як все-таки працує. Сам словник складається з некалькіх часток. Перше – це оригінальний реєстр словника в алфавітному порядку і адваротному порядку. Давай продемонструємо, як це виглядає внутрі. Малий екран. Ага, вот. Это просто спис манипулитов по алфавите. Оригинальный реестр. Так, это оригинальный. Можно натиснуть на это слово. Выпадает, як у Насовича. Зверните увагу, вот у квадратных дужках это осучасненная форма. Потому что, навукоўцам это може не вельмі трэба, а просто человек захоча, а як это вот теперь по-беларуску написать. Мы даем прапанову. Магчыма, не ўсе пагодзяцца з такой прапановай, але збольшага, я думаю, так. І якое-нибудь слово са спасылкамі трэба. Яшчэ. Вот. Што зручна. Калі слова, у слове ёсць адсылка на іншае слово, можно натиснуть и никуда не идучи далее, тут же ознайомиться з артикулом. И коли там будет спасылка, там натиснуть и до бесконечности может быть. Тут, правда, одна речь, про яку мушу сказать, покольки у самого Насовича троху есть непоследовность, у правописна, скажем так. Есть отсылка на некое слово, а яго можа просто альбо не быць у рэестры, альбо яно пішацца па-іншаму. Спасылкі, там атрымліваецца 1000 спасылак, так, а мы іх фармавалі аўтаматычна, таму слова можа быць нейкае, так, але паколькі яно адрозніцца ад таго, як падалі у артыкуле, то натуральна выйдзе паведамленне, што такога слова няма. Но гэта яшчэ не факт. Ёсць такія выпадкі, калі няма, але ёсць выпадкі, калі можа быць, але ў іншым напісанні. Таму тут трэба далей ісці. Так само в адваротным парадку гэта сам рэестр. І асучасненне. Это вот то, што мы прапанавалі ўжо наш інструмент. Гэта можна праверыць, як вы ведаючы сучаснае прыкладна слова, ці ёсць у Насовіча такое слово, і паглядзець, як што на яго падае. Далей. Так само ніжэй, у самы низ. Не, на першую сторонку. На галоўную сторонку. Мы змясцілі ключавыя публікацыі, якія тычацца слоўніка і самого Івана Насовіча. Апрача, то бок это прадмова да выдання 1870 года, спіс скарачэнняў, публікацыю Шейна, Гуліцкага і Судніка. Каб не шукаць, гэта, можна сказаць, самае асноўнае, што пра яго было напісана. То, што менавіта з нашых, гэта вітальнае слово Геннадія Цыхуна, наше апісанне праекта,
Падрабязная інструкцыя, лишь покажу, як карыстацца гэтым слоўнікам у рисунках, могу сказать. Все падрабязна написано. Вось. Ну і бібліяграфія, про яку тут уже згадувалася. Ну і коронний нумар слоўніка, можна сказаць, зараз він з'явіцца. Гэта пошук. Вось. Три режимы пошуку. Это по заголовочным слове, то бок это трэба ведаць, як яно на совечы пішацца дакладна. Таксама можна по заголовочным слове по тэксце, арыгінальна менавіта, так? І трэцяе, гэта тое, што ўжо зроблена намі, гэта асучаснены ключавыя словы. Ну, вот можна прадэманстраваць. Калі каму цікава, якое слово праверыць, ну, называйце смело. Якое? Философ. Философ. Набираем философ. Не-не-не. Ага. О, господар Сергей правду казав. Ну, вот цікаво, ведаеце, я не шукаў слова сварыцца. Ну, там много і было так і нечакана, і вот глядзіце, колькі ўсяго на сварыцца. Сварыліся добра. Ідеаграфічны слоўнік, вельмі зручна ім карыстацца по пошуку. Ну, так. Просто досканала. Больш за 40, по-моему, варыянтаў на сварыцца атрымалася. Вось. Што яшчэ зручна, калі вяртацца? Можна сварыць зорачкай. Давай наберам. Калі нам трэба ўсё з гэтым коранем, мы просто бярем частку слова, сварыць зорачка, і яно знойдзе яшчэ больш усяго. Ну тут цяжка ацэніць. Так, тут просто много усяго. А вот калі якую-нибудь не, что-нибудь трэба такое. Можем по насовічскому, по оригинальному что найти. Треба тільки Вячеслав команду, що там на совіча. А что вас цікавить? Любое. Потім можна бить, там, бегчи, лететь. Нечто такое іншамоўнае вас цікавить? Без розницы просто показать. Ну, першае, што до головы прыйдзе. Бег. Вот. Ну, Трэба адсартоўваць Ну, яшчэ. шмат. Калі вот по заголовочным типа тексте, можно, ну, например, давай был и зорочка. Шукаем, что там у нас. Ну можно. Так? Был, ну, наприклад. Я навіть не ведаю, що там вийде. Мабуть, ні. Пошук. Вот. Ну, это значит, вот, бачите, вот тут, например, что-то были и так далее. То бок это фактично повновартостный такий текстовий пошук по всім словнику. І дослідчик, ну, глядите, покольки, коли ми робили ключовое слово, тут же натурально был, это не компьютер робив, а человек. Человек заўсёды нешта не дагледзіць натуральна, так? Таму в дадзеным выпадку трэба вот это ўсё выкарыстоўваць все магчымасці пошуку для максімальна атрымання матэрыялу. І я думаю, што інструмент неблагі атрымаўся. І спадзяюся, гэтым будуць карыстацца ў розных мэтах, і не толькі мовазнаўцы. Што? Все. Ну, а сучаснены, натуральна, тут шмат. Ну так. Яшчэ вот одно пытанне, якое хацелася б узняць. Увесь час ідуць спрэчкі, што лепш. Ну, як бы электронная версія добра, так? Гэта сучасна ўсё, але вот все-таки папяровая, ну ніяк. Трэба папяровая все-таки.
І от, паколькі у нас кіраўнік праекта праграміст, я думаю, цікава было б нам пачуць яго погляд на гэтае пытанне. Тым больш з намі супрацоўнічае ўжо доўгія гады, і я думаю, варта паслухаць яго меркаванне на гэты праект. Так, то, что Владимир уже сказал, что паперовое выданне, это, конечно, вельмі приемно поставить на полицию, иметь его дома и как яно было, але користаться все ж таки на сьогоднішній день паперовым выданнем не надто зручно, бо самое простое это пошук, займае, нават калі мы шукаем просто по назве артикула, это займае некалькі секунд, пагортаць некалькі старонак. Калі мы кажам про тое, што шукаць нейкае слово по тэксце, напрыклад, у прыкладах, то у слоўніку вельмі шмат прыкладаў, выразаў, і пошук па іх натуральна папяровым слоўніку немагчымы. Альбо гэта трэба гортаць увесь слоўнік, чытаць усе артыкулы і гэтак далей. Электронное выданне дазваляе гэта ўсё рабіць імгненна. І натуральна, што карыстаюцца ў асноўным зараз камп'ютары ёсць у кожнага, гэта значна хутчэй можна і словы знаходзіць, і прыклады. Яшчэ такая менш відавочная рэч, якая ёсць у электронных слоўніках, гэта магчымасць выкарыстоўваць гэты слоўнік не толькі як адзіны слоўнік, тое, што мы зараз бачым на экране, гэта толькі слоўнік Насовіча. Электронны слоўнік можна інтэграваць у больш нейкія сістэмы. Напрыклад, вядомы сайт слоўнік.орг, на якім змяшчаюцца там десяткі слоўнікаў. І пошук будзе ісці не проста ўжо па адным слоўніку, а адразу па некалькіх. І гэты слоўнік будзе толькі адзін з некалькіх, якімі можна карыстацца. Таксама, што тычыцца інтэграцыі, гэта можа быць нейкія больш складаныя сістэмы, накшталт, ну вось як зараз робіцца ў інстытуце мовазнаўства тлумачальны слоўнік, гэта можа быць інтэграцыя ў нейкую такую сістэму, якая працуе з гэтым тлумачальным, альбо з нейкай перакладчыцкай праграмай, і нейкія такія сістэмы, якія выходзяць менавіта за межы аднаго слоўніка. Таксама тое ж зручная рэч на сённяшні дзень, гэта электроннае выданне не патрабуе шмат грошай. То бок мы надрукавалі на дыске толькі невялічкі наклад зусім, каб даслаць яго ў бібліятэкі, нейкія абавязковыя там экземпляры. Але гэта толькі форма захоўвання. Насамрэч слоўнік будзе выстаўлены, ужо выстаўлены ў інтэрнэце, можа карыстацца кожны. І тут ёсць адна перавага перад папяровымі выданнямі, бо папяровае выданне, пасля таго, як мы яго надрукавалі, яго жыццё гэтага выдання пачынаецца, але праца над ім скончаная ўжо. Вось тут, што тычыцца электронных выданняў, яны могуць выпраўляцца даволі часта, друкоўкі, памылкі, дапаўненні адразу могуць публікавацца. То бок чытач ужо будзе карыстацца выпраўленай версіяй, і гэта не патрабуе ніякіх
ані грошей, ані распаўсюду слоўнікаў. І, мабыць, што я хочу сказаць яшчэ, ёсць вельмі цікавая такая асаблівасць, можа не ўсім яна патрэбная, але дакладна патрэбная выдаўцам і мовазнаўцам. Калі выходзяць два выданні папяровага слоўніка, мы маем проста вось дзве кнігі і што там зменена, як там зменена, мы можам убачыць толькі з уступнага слова, што аўтар напісаў, мы там дадалі 5000 артыкулаў і ўсё. Электроннае выданне дазваляе параўнаць па літарах адрозненні першага выдання, наступнага выдання і змены ў часе. Больш за тое, дазваляе упэўніцца, што падчас падрыхтоўкі новага выдання не былі внесеныя дадатковыя памылкі нейкія, бо элементарна чалавечы фактор, калі мы перавыдаем кнігу, той, хто набірае, дадае новых памылак, новых абдруковак, і гэта не паляпшае якасць. І мы вось у гэтым выпадку можам бачыць не толькі, якія былі зроблены змены, а і хто іх рабіў і чаму гэтыя змены былі зроблены. І быць упэўненай, што гэта не нейкія памылкі, якія дадаліся выпадкова, а менавіта асэнсаваныя змены. Гэта тое, што тычыцца такога сапраўднага электроннага выдання, дзе слоўнік зроблены ў тэкставым выглядзе, альбо ў выглядзе веб-старонкі, як наш. Часам называюць электронным выданнем PDF-файл, які проста адлюстроўвае папяровае выданне слоўніка. Гэта так, гэта электронны распаўсюд, гэта мы можам капіяваць, карыстацца, але ў такім выпадку не заўсёды ёсць пошук такі просты, і дакладна нельга сачыць нейкія змены, якія ідуць ужо ў наступных выданнях. Большага ўсё. Адзінае, што хочу дадаць, слоўнік Насовіча, ён ужо колькі, 150 гадоў зроблены, таму аўтарскія правы на яго ўжо аўтарскі існуюць, але няма рэгулявання распаўсюду. Нашы дадаткі мы таксама выдаем пад ліцэнзіяй, што называецца public domain, то бок усе могуць карыстацца без нейкіх абмежаванняў, капіяваць і змяняць. Так. Все выставлена в інтэрнэце, адрасы ёсць, і я зусім забыўся одну лічбу назваць. Справа ў тым, што поле ключавыя слова ў нас змяшчае больш за 90 000 пазіцый. Уявіце, сам слоўнік Насовіча 35 000 слоў, больш за 90 000 пазіцый за 2 гады было зроблена. Мы самі, мы толькі ў канцы падлічылі, колькі зрабілі, самі здзівіліся, што столькі нарабілі все. Але ведаеце, гэтая праца і натхніла. Я ўжо казаў пра семантычную базу, якую мы не ведалі, рабіць і не рабіць, паспрабавалі. Ведаеце, параўнанне, калі зрабіць семантычную такую сапраўдную базу семантычнымі іерархіяй, і можна іншыя рэчы туды таксама прадугледзець, то я б сказаў, магчымасці, якія мы тут бачылі, гэта толькі некалькі працэнтаў ад таго, што можна мець з такой базы. Таму што на будучае, калі рабіць электронныя слоўнікі, да любыя, калі звязваць іх адразу з гэтай семантычнай базы,
то, ну, от уявіце, мы атрымаем такі гіперслоўнік, можна сказаць, калі можна ўжыць гэтае слово, такі трохмерны слоўнік. І мы можем інфармацыю атрымліваць як бы з таго ж Насовіча, не просто што там пазначэнне, так? Там мы можем гіперонімы атрымаць, міронімы, все синонімы атрымаць і гэтак далей. Таму мы лічым, што, ну, мы тут написали так смело ў прадмове, што варта навастандартызаваць гэта было. Можа гэта так не атрымаецца хутка прынамсі, но але ў гэтым кірунку варта ісці. І гэта б, я думаю, узняло нашу лексікаграфію зусім на новы ўзровень. Дзякую за ўвагу. І магчыма, у каго будуць пытанні, ці хто хоча яшчэ сказаць якое слово. Такая у вас. Хтось я? Все сказали. Нічого не абаронена, ўсё доступно ўсім. Так а навошта вы копіяваць, калі вон в інтэрнэце ўсё. Тады можна копіяваць. Конечно. Так, вы можете просто зайти вот на эту сторонку и заховать эту сторонку одну. Все, это весь слов. Так, заховается и можно будет шукать в любой момент без интернета. Все зроблено для людей, не просіть. І спадарня Вероніка, там можна, калі нейкія пытанні ўзнікнуць, звяртайцеся, тому что я думаю, Насовіча включить вам обов'язково. Ён у нас і так включены, разумеете, і адаптаваны все матэрыялы. А вот а раптам вы яшчэ наша нешта возьме. Вось гэта. Так, і мы б хацелі тады, ну глядзіце, прыватна гэтую копію ніякага сэнсу нема мець, так? Але мы хацелі, спадар Зміцер, калі в бібліятэцы тут перадаць, што з абавязковай рассылкай тады? Вы хочете сегодня Ну, подарок? мы так падарылі в бібліятэцы адразу. Гэта тады не будзе ніякіх там працэдур. Будет решение посуды. А, просто ще один засоб. Добре. І я думаю, ми хотіли б на вашу кафедру, на кафедру дати так само. Один особник. Конечно. Так, один предмет. Так. Дякую вам, що прийшли. Віншуємо? Дякую. Дякую. Я думаю,